Прывітанне, я Роза Турарбекова, я ўзначальваю спіс нумер 4 «Наша справа» на выбарах у Коардынацыйную раду. У нашым спісе аб'ядналіся як вопытныя даследчыкі, грамадскія дзеячы і палітыкі, так і прадстаўнікі моладзі і студэнцтва. Зараз мы раскіданыя па розных краінах, але нас яднаюць супольныя каштоўнасці. Павага да правоў і свабод чалавека, незалежная, дэмакратычная і прававая Беларусь, захаванне нацыянальнай ідэнтычнасці беларусаў, развіццё беларускай культуры і беларускай мовы, служэнне беларусам і беларускам, станоўчыя змены тут і цяпер. Як дацэнт факультэта міжнародных адносін БДУ маю шматгадовы опыт даследаванняў. Займалася напрацоўкамі практычных рэкамендацый у сферы знешняй палітыкі, як у ўзаемаадносінах Беларусі з Еўрапейскім звязем, так і з Расійскай Федэрацыяй. Бачу асаблівую пагрозу для незалежнасці Беларусі з боку саюзнай дзяржавы і Кремля. Жалезны заслон на беларуска-еўрапейскай мяжы спрыяе паўзучай акупацыі Беларусі. Мы ідём у новае скліканне Коардынацыйнай рады для таго, каб захаваць адкрытыя мяжы з Еўропай, свабоду перасоўвання, працы, вучобы ў краінах ЕС. Давайце разам кажам, не жалезнай заслоне паміж Беларусю і Еўропай. Прывітанне, сябры! Я Віталь Рымашэўскі, кандыдат у прэзідэнты 2010 году і маю шматгадовы досвед узаемадзеяння з еўрапейскімі інстытуцыямі, адстойвання інтарэсаў беларусаў у камунікацыі з еўрапейскімі палітыкамі. Дзякуючы гэтым сувязям, хрысціянскім дэмакратам атрымалася яшчэ да 2020 году прыцягваць увагу да Беларусі, спрыяць вызваленню беларускіх палітвязняў. Мой досвед і кантакты з еўрапейскімі палітыкамі будуць як ніколі карысныя дзеля таго, каб захаваць і пашыраць магчымасці для беларусаў свабодна вандраваць, вучыцца і працаваць у краінах еўрапейскага звязку. Дзеля гэтага мы ініцыявалі кампанію «Не жалезнай заслоне паміж Беларусю і Еўропай» і ідзем у Коардынацыйную раду. Я за тое, каб беларусы захавалі сваю нацыянальную еўрапейскую ідэнтычнасць. Не жалезнай заслоне. Хай гэта будзе наша супольная справа. Вітаю. Я Анастасія Махамед. Як былы камандзір медычнай роты палка Кастуся Каліновскага, я асабіста ведаю, якую пагрозу існавання Беларусі нясе рускі свет. Сёння добраахвотнікі і валанцёры ва ўкраіне знаходзяцца ў авангардзе змагання за беларускую незалежнасць, бароніць гонар і годнасць беларускай нацыі. Аднак яны пазбаўлены падтрымкі з боку беларускай дзяржавы. Задачай Коардынацыйнай рады новага склікання павінна быць стварэнне эфектыўнай падтрымкі беларускіх добраахвотнікаў, ветэранаў вайны і валанцёраў ва ўкраіне, а таксама іх радных. Гэта значыць заснаванне міжнароднага камітэту дапамогі з удзелам прадстаўнікоў міжнародных праваабарончых арганізацый, урадаў і парламентаў краін сяброў еўразвязу. Я за стварэнне міжнароднага камітэту дапамогі усім беларускім добраахвотнікам, ветэранам вайны і валанцёрам ва ўкраіне. Добрый дзень. Я Александр Паршанкоў. Як адзін з заснавальнікаў вольнага прафсаюза студэнтаў БДУ, я маю вопыт абароны інтарэсаў студэнтаў у Беларусі. Гэтай справай, адстойваннем інтарэсаў студэнцтва і моладзі працягваю займацца і ў вымушанай эміграцыі ў Празе. У новым скліканні Коардынацыйнай рады мы будзем дабівацца пашырэння магчымасцяў для навучання студэнтаў і моладзі ў дэмакратычных краінах праз стварэнне дадатковых праграмаў, а таксама паляпшэння якасці тых праграмаў, якія ўжо існуюць, але працуюць, на жаль, не вельмі добра. Я і нашае аб'яднанне за тое, каб голас маладых людзей быў пачуты, і мы ведаем, як гэта зрабіць. Вітаю, я Константин Акінчыц. Маю досвед стварэння незалежных моладзевых прафсаюзаў. Ведаю сілу і моц узаемадапамогі. Слова «беларус, беларус, беларус» для мяне гэта не пусты гук. Мы павінны абараняць сваю ідэнтычнасць, культуру, змагацца за яе ў Беларусі і захоўваць яе на эміграцыі. У Коардынацыйнай радзе новага склікання я буду займацца наладжваннем сувязей і кантактаў паміж беларускімі супольнасцямі на эміграцыі і мясцовымі ўладамі. Бо гэта справа не толькі дыяспар, але ўсіх дэмакратычных сіл. Дапамагаць у легалізацыі, працаўладкаванні, магчымасці адукацыі для дзяцей і дарослых, магчымасці атрымаць псіхалагічную дапамогу. Падтрымайце нашу агульную справу ў пабудове незалежнай, прававой і дэмакратычнай Беларусі.
Витаю. Меня зовут Павел Церашкович. Я историк, антрополог, выкладчик за великим стажем и эксперт у галіне вышэйшай адукацыі. Я иду у новый склад координацыйнай рады, каб дапамагаць настаўнікам, навукоўцам, выкладчыкам і студэнтам, усім тым, хто згубіў сваю працу ці магчымасць навучацца праз ціск дэспатычнага рэжыму. Мы будем ствараць адпаведную інфраструктуру, каб дапамагчы нашим калегам. Мы будем маніторыць тое, што адбываецца з акадэмічнымі свабодамі ў сённяшняй Беларусі. І мы будем ствараць новы, сапраўдны беларускі нацыянальны універсітэт. Галасуйце на выбарах у координацыйную раду за спіс нумар 4.